паехала ў бібліятэку, таму што мне трэба было аддаць две кніжкі. Я ў шоцы. За мной якась тётка ідзе. Фудзона. Запахі пайшлі. Такі, як я хацела! Ведзіце, што гэта сабака мне зрабіла, вось. Ведаеце, што гэта зараз было? Толькі што на маіх вачах разбілі стэлаж з бутылкамі, якія вельмі дарагія. Усім прывітанне, вы на канале Алівія Ка. Сёння будзе влог, як я праводжу свой падлеткавы тыдзень. Калі цікава, тады падпісвайся і пастаў падабайку. Ну а мы пачынаем. Год таму ў маёй сабачкі Шэлі была цацка, вось такая. Але калі мы пераехалі, я яе не ўзяла. Таму мы заказалі новую. Пасылка number one. Ось так добра. Гэта пасылка для Шэлі, там шампунь. Дружка. Шампунь для белых псов. Она была ў Шэлі 2 гады таму. Котія! Глядзі, ой, глядзіце, вось яна. Шэлі ўжо хоча паграцца. Я вельмі рада, вельмі рада. Больш, чым моя сабака. Вось зараз памыла Шэлі, буду яе сушыць. Глядзіце, як яна выціраецца. А вось яе цацка. Вельмі ей спадабалася яна. Гэта зараз будзе цэлы квест яе зараз сфармаць, бо яна не даецца мне ў рукі. Мама учора прыгатавала рыбу, таму я сёння. Я адмывала гэтую пасудзіну, гадзіну, а можа больш. Усялякімі содамі, лімонкамі. Гэтак далей. А яшчэ праз тое, што сёння тут вельмі смярдзіла рыбай. Таму я паставіла свечкі. А яшчэ сёння я буду гатаваць галарэтку, гэта значыць жэле. І зараз гатую воду. Галарэтка будзе сіняя, я вельмі рада. А яшчэ яно так пахне, як цукерка некая, як смурфікі гэтыя голубыя. Можа, хто ведае? Ох, гэта смачна выглядае, ўсё, мешаем. Выглядае як напіток. Загружаем яшчэ лімон. Ну што, будзем спрабаваць наша жэле, галарэтку. Адразу Шэлі вось тут у мяне нарысавалася. Што, спрабуем. Няма-няма. Выйшла на вуліцу і іду ў магаз. Таму што тата мяне папрасіў гэта зрабіць. Птушачка. Мне написали, что трамвай будет на 3 хвилины. Потом я поехала в библиотеку, потому что мне треба было отдать 2 книжки. На самой справе меня мама записала в далекую библиотеку. Это я зараз скажу по меркам Гданьска, потому что у Гданьску вельми шмат библиотек. И заместо того, как ехать за 5 припынков, я могла пасти в библиотеку, якая находится побач с нашим домом. Я дала книжки и уже шакаю снова трамвая, потому что мне потребно ехать в магазин. Ну и на этом моя история с библиотеками не скончилась. Я пошла у другую библиотеку, потому что тут, когда взял книжку, тогда повинен принести в эту же библиотеку. А у меня было 4 книжки, и полова была с той самой другой библиотеки. Ведаю, что не умеют тлумачить, але спадзяюся, что это вы зразумели. Это зараз так вельми шибко происходило, потому что я хотела отдать книжки, я отдала. И тетя такая мне каже, все, это все доведение. Я такая, доведение? Я у шоцы. Я иду знову на трамвай, потому что мне треба у магазин. А вам не здаецца, что я уже вельми шмат разов вымовила слово «к»?
яшчэ я не ведаю, як у вас, але ў мяне так, што, напрыклад, я бачу якісь трамвай, думаю, што я ўжо не паспею на яго, на гэты трамвай. Я ўжо бягу на яго, таму што баюсь не паспець касцёл. Мабыць, мяне зараз благаславілі на нармальныя тлумачэнні, таму што я хацела сказаць, што калі я бачу трамвай, я адразу бягу на яго, калі нават не паспяваю. Іду ў галерэю, вось за мной якась цётка ідзе. Маёму таце трэба лямпачка. І што сяша, а, клей. Не зачыняйся. Такая вот тут фудзона, запахі пайшлі. А ў нас на гэтае з вамі грошай няма. Мы бедныя падлеткі 21-га стагоддзя. Ну і куда это я вайшла? Ведаеце, што гэта зараз было? Толькі што на маіх вачах ледзь не разбілі стэлаж з бутылкамі, якія вельмі дарагія. А зараз вы паслухаеце арыгінал гэтай запісі. Не мой фасон. Боже, дзе я знаходжуся? Вельмі шмат людзей, таму мы не будзем тут хадзіць. Дарагія падпісчыкі, гэта важная інфа для вас зараз. А я не магу знайсці лямпачку і гэтую. Паглядзіце проста на гэта. Розавае. Дзе можа быць гэтая лямпачка? Я не ведаю, я не бачу яе. Я не маю віншавання ў каментарах, таму што я ўсё знайшла, лістэрын. Лямпачкі і клей, то мы ідзем на касу і яшчэ едзем у адзін магазін. А потым я паехала яшчэ ў адну краму. Ежа. Зноў ежа. Там ежа. Шмат ежы. А потым я паехала дадому. А гэта я, ўласна, сяжу і дзіўлюся, чаму чуваць музыку з кабінкі кіроўцы. Таму што звычайна нічога не чуваць і ў трамваях вельмі ціха. Прыехала дадому і адразу адкрываць пасылку. Вось, да мяне дашлі новыя навушнікі, і цяпер мы з вамі іх распакуем. Таму што ў мяне, вось гэтыя, які ў мяне былі, не ведаю, дзе яны зараз, яны перасталі нармальна працаваць. Таму я заказала такія ж самыя, толькі ружовыя. Moment X. Таму што я баюся, што яны будуць маленькія. Ну. І... Такія, як я хацела! Боже! Так шмат эмоцій, што я не магу іх выпрыснуць. Ага, Ліве, вельмі бачна было твае эмоцій. А на наступны дзень мы з бацькамі паехалі на пляж. Глядзіце! Ехали, уже стемнело. Клип за 0 долларов. Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Шели-мели-мели-мели-мели. Записывайтесь. Дзіцё наша выкапала ямку, дзюрачку і села і сходзіла у тубзік каля мора. Ай-яй-яй-яй-яй. Нет! Спорт! Бегаем на пляже! Спасибо.
Потым мама і тата завезлі нас з Шэлі дадому і паехалі ў магазін. Ой, я зноў выбачаюся, у краму. Мама і папа, мама і папа. Вось менавіта так мы іх чакалі. Мама! Иди, моя жалкая. Не знаю, куда бежать. Мама, папа пошли к маме. Глядзіце, што гэта сабака мне зрабіла, вось. І вось яшчэ дзюлачкі. І вось яшчэ, гэта ўсё вось гэтае. Ой-ой-ой. Вы думаеце, вось гэтая сабака, гэта проста казка. Глядзіце, што яна робіць. Тапкі. Всё. Не трэба, окей? Ну а на гэтым у мяне ўсё. Калі спадабалася, падпішыся і пастаў падабайку. Пока-пока!